долучился або будзе далучацца ў запісе. У нас пачынаецца сезон Awards нагрод у гульнявой індустрыі вось. І зараз мы проста будзем глядзець і стрым проста каго намінуюць. Вось сама цырымонія будзе праз месяц у снежні. Вось. Так што будзем проста глядзець. Сёння. Окей, вітаю, Аня. Угу. Тут зараз нічога не будзе, ніякіх анонсаў. Мы проста будзем глядзець, каго анансуюць. Вось. Ну, хто, каго намінуюць. Вось. Наше падарожжа пачалось 10 гадоў таму, когда видеоигры стали самой крупной формой развлечения у свете. І зараз у нас гадаўшчына будзе 10 гадоў, і мы вам зараз покажем. Recognizing talented game developers from studios big and small around the world. And you can help select the winners by voting right now. Номинантах будут как и великие, так и маленькие студии по всему свету. So let's do it. Here are the nominees for the Game Awards 2024. І у нас 8 номінанти. Першая працягваючая гульня Destiny, Diablo 4, Final Fantasy 14, Fortnite, Helldivers 2. Лепшы перформанс... лепшая акцёрская гульня. Brianna White, Final Fantasy, Hannah з Life is Strange, галоўная гераіня Star Wars Outlaws, чувак, який гуляв головного персонажа у Silent Hill 2 і з Hellblade другого головного героїня. Лепші мобілки. Я не буду гэта зачитывать, потому что я нават не ведаю. The nominees for Best Art Direction are Astrobot, лепший Art Direction Astrobot, Wukong, DLC к Elden Ring, Metaphor, Нева. Ладно, окей. Лепшая музыка, Astrobot, FF7 Rebirth, Metaphor, другие Silent Hill и Stellar Blade. Лепший аудиодизайн, Astrobot знов, Колда, Black Ops 6, FF7 Rebirth, Senua Hellblade 2 і Silent Hill 2. Лепша адаптація зараз буде. Лепша адаптація відеогульні Arcane, Fallout, Knuckles, як Цмок Якудза і Лара Крофт. Нетфліксовський серіал, лепший наратив. Номінанти Фіналка 7, як Цмок, Метафора, Senua Hellblade 2 і Silent Hill 2. Games for Impact celebrates thought-provoking games with a profound pro-social meaning or message. Here are this year's nominees. Зараз саме, як сказати, лепше інді, короче. Індіка, Нева, Life is Strange Double Exposure, Senua Saga Hellblade 2 і Tales of Kenzara ZAO, лепше ком'юніті, Baldur's Gate 3, FF14, Fortnite, Helldivers 2 і No Man's Sky. Лепший мультиплеер, Колда Black Ops 6, Helldivers 2, Super Mario Party Jamboree,
Tekken 8, Warhammer Space Marine 2. А ви зараз інді. То була не інді, то була типу лепша гульня, яка підіймає соціальні питання. Ось. Animal Well лепша інді, Балатора, L'Oreal and the Letter Ice, Нева і UFO 50. Лепший дебют. І зараз ось те, хто опублікував свою саму першу гульню. Animal Well. О, Animal Well переможе. Балатром і Pacific Drive так само добре. Black Square так само вельми добре. Лепше віртуальне для VR гульня. У меня нема VR, тому я не ведаю нічого з этого. Лепший контент-креатор. Коли зараз отчинится голосование, то я пойду голосовать на стриме, или что. Вось. Я буду голосовать за Вітубершу, точно. Чого ми чекаємо більше всього? Death Stranding 2, Привід Йотея, GTA 6, ну GTA 6, Metroid Prime 4 і Monster Hunter Wilds. Лепший акшн-адвенчер, Астробот, Принц Персії, Lost Crown, Silent Hill 2, Зорні війни Outlaws і Zelda Echoes of Wisdom. Лепший RPG, Dragon's Dogma 2, Elden Ring DLC, FF7 Rebirth, Like a Dragon Infinite Wealth і Метафора. Лепший файтинг, Dragon Ball, Grand Blue, Marvel vs. Capcom, коллекция аркадная, классики, Multiversus и Tekken 8, лепший экшен, Wukong, Колда, Black Ops 6, Helldivers 2, Stellar Blade и Warhammer Space Marine 2. Зараз буде інновація у доступності. Яна віншує ті гульні, які доступні гораздо більшому количеству ігроків. Call of Duty Black Ops 6, Diablo 4, Dragonaga, Veilguard, Prince Persia Lost Crown і Star Wars Outlaws. Я не ведаю, які там добрі режими є. Лепшая сімейна гульня, Астробот, Принцеса Піч Showtime, Super Mario Party Jamboree, Zelda Echoes of Wisdom и Lucky Square. Ну, Nintendo это заберет. Лепший симулятор стратегия, Age of Mythos, Frostpunk 2, Kunitsugami, Manor Lords и Unicorn Overlord. Лепшие спортивные або гоночная гульня. Ви все бачите, я не буду. WWE 2K24. All right, let's take a look at our 3 esports categories. Starting with лепшая гульня для e-спорта, киберспорта. CS2, Dota 2, Лига Легенд, мобильные легенды, Bang Bang и Valorant. Нема Overwatch. Лепшие атлеты, кибератлеты. Никого не ведаю. Лепшая тима, команда. Bilibili Gaming, League of Legends. Gen G, League of Legends. Navi, Counter-Strike. T1, League of Legends. And Team Liquid, Dota 2. All right, it's time for our final 2 categories. І наші опошні 2 категорії. Лепша режисура. Зараз буде. Астробот. Балатро. Wukong.
DLC до Elden Ring, Final Fantasy 7, Rebirth і Silent Hill тут нема. Метафор, Рефантазію. Ось гэта... Ён зараз сказал, што наступныя гульні я не выбіраў, якія будуць намінаваны на гульню года, і, мабыць, тады тут будзе Silent Hill, таму што ён не любіць Konami, ну там великая история. Астробот, Балатро, Вуконг, Elden Ring DLC, Game of the Year, Final Fantasy 7, і Rebirth, і Metaphor. Silent Hill нема, окей. Тогда ён наадварот гэта сказал, каб прыкрыць сваю жопу, потому что все говорили, что ён ніколі не номінуе Silent Hill 2 ремейк, потому что из-за скандала с Konami 10 гадоў таму і з Кадзімай. Вось. Ну, гэта цікава. Ну, не цікава, точнее, зараз будзе ў інтэрнэце большой скандал, вось, таму што тады ў прошлым году, калі яны зараз намінавалі DLC да Elden Ring, а тады яны ў прошлым году павінны былі намінаваць Cyberpunk 2077, Liberty, вось гэтыя DLC. Таксама на гульню года ў прошлым году. Конечно, Baldur's Gate бы перамог, но ўсё роўна, як бы. Окей. Вся гэта каніцель жа ўвогуле пайшла з таго, што яны пару дзён таму перад вось гэтым стрымам, перад яго анонсам напісалі на сайце, зараз нават паглядзім. Елі гэта ішо, што типа у правілах, што можна намінаваць, яны яшчэ дадалі... А што, яны гэта ўбралі? Яны ўбралі... Тут была, дарэчы, старонка, дзе вось яны дадалі, і гэта скандал уже быў пару дзён таму, што яны дадалі умову, што можна DLC ремейкі, яны лічацца як... Можна намінаваць проста як гульню, як новую гульню. То бок вось зараз мы бачым, што DLC да Elden Ring, і ў нас можа быць, што Elden Ring зараз зноў возьме гульню году, хаця гэта тупа DLC да першага. Не ведаю, як да гэтага аднасіцца, но галасаванне пакуль не пачалось, наколькі я бачу. Журі. Ну, хоць журі нам адчыніцца старонка? Або не. Вау, як цікава. Ань, ты еще тут? Мне показалось, что ён зараз сказал, что яны адчыняюць зараз галасаванне. Все. Сервер лёг. Ну, зараз почекаю пару хвилин, потому что я бы хотела проголосовать. Бо нам вот просто зараз поглядим, кого там обделили. А у саундтрекі была Нева, тому что Нева вельмі добрый саундтрек. This year's nominees are Astrobot, Final Fantasy VII Rebirth, Metaphor ReFantazio, Silent Hill 2, and Stellar Blade. Не было Невы, ну ладно. In the category of Best Audio Design, these games are nominated: Astrobot, Call of Duty Black Ops 6, Final Fantasy VII Rebirth, Senua's Saga Hellblade 2, and Silent Hill 2.
Best Adaptation recognizes excellence in authentically creating shows, movies, and other creative endeavors based on video game worlds. Here are this year's Остромящая идея. Ну же, пустите их. Ну, почекаем. Музычку, мабуть, послухаємо. Мгм. М. О, пайшло. Окей. Ну, і я усё роўна зараз уключу музычку. Вось. Будзем слухаць і адказваць на пытаннічкі. Мгм. О, хай, Юля. Тут номінантаў паказалі, я зараз проста буду галасаваць. Вось, уже быў стрым, дзе вось Джеф Кілі нам расказаў, каго намінуюць у якой катэгорыі. Вось. Так, Spotify. Вось так вось. Угу. Толькі на секунду. Я чекну, потому что яно можа зараз меня попросить зарегістравацца. Ну, вось зараз я буду галасаваць, ты будзеш бачыць. Вось. Ну, тут, короче, яны намінавалі штосьці і не намінавалі. Ну, короче, тут вельмі такое, будуць скандалы. Галоўны скандал я тебе покажу. Ну, як хочаш. Могу зараз показаць, або мы напрыканцы. Не, вось ужо галоўны скандал. Зараз покажу. Вось. Короче, галоўны скандал гэта вось гэтая вось. А канкрэтна вось гэтая вось маленькая гульня, якая называецца Elden Ring Shadow of R3. DLC да Elden Ring. Вось. То бок яны ў гэтым годзе афіцыйна ўжо разрешылі, сказалі, што DLC можна намінаваць як аддзельную гульню. Астробот гэта сіквел, гэта другая частка. То бок як Baldur's Gate 3 гэта типа новая гульня. А Elden Ring гэта DLC, гэта нават не стендалон DLC, гэта DLC, для якога надо набываць першы Elden Ring. Вось. І тады просто под такой логікі трэба было ў прошлым году намінаваць кіберпанк. Ну, DLC да кіберпанка ў гульню года. Ну, як бы відавочна. Конечно, Baldur's Gate 3 яго перамог, но як бы тут мы говорим про гэта. Вось. Ну, гэта просто зрелище, як бы, і ўсё. Так что буду зараз галасаваць. Я насамрэч вагуюсь паміж Астработам, фіналкай і метафорай. Но фіналку я не вельмі хочу, таму што гэта ўсё ж такі сіквел. І яна... Ну, трэба ведаць старую сімёрку. Вось. Метафора мне просто вельмі падабаецца. Японскі РПГ, і вось гэта все, і гэта просто як ты, хто хоча персону, но у фэнтэзі стылістыкі. А Астробот просто потому, што зараз такіх гульні амаль не робяць, просто
платформеру, но з добрым бюджэтам і вось гэтае все. Ну, было бы прикольно. Ну, хаця на Game Awards уже перамагала і Takes-Two. Гэта таксама сямейная была такая гульня. Так што, мабыць, у Астработа є шанец. Но метафоры просто я ведаю, што я прагаласавую, но у яе шансаў няма перамагчы. Ну, 0. Вось. Так што, ну, а ў Балатру я не гуляла яшчэ, шчыра кажучы. Вось. Так што не ведаю, што далей рабіць. Ну, хай будзе Астработ, боже мой. Усё роўна мой голас амаль нічога не вырашае. Лепшая рэжысура ў гульне. І тое ж самае. Мабыць, гэта глюк, ну ладно, паглядзім. Ну, не, тут я уже за метафор. Хаця я упершыню чую пра Балатра. Ну не, я яе бачыла імя, но я ніколі не гуляла, так што вось гэтыя все намінацыі мне вельмі хочацца зараз яе пагуляць. Ну тут метафора. Лепшы нараціў, а не. Давай, грузись. Финалочка, ребят. Like a Dragon, метафора Сену, Silent Hill 2. Ну, Silent Hill 2 гэта ремейк. Мне не вельмі падабаецца галасаваць за ремейкі, за вось гэтае все, так што... Самы рысковы нараціў гэта у Hellblade 2. І мне падабаюцца такі вось эксперыментальныя, амаль артхаусныя гульні, то бок. Я за Hellblade. Дякую, меня выбило. One sec. Ну... Game Awards, я хочу проголосовать. Чему ты мне не даешь? Ну да, капец, они дураки. Вообще, хз, может, Stellar Blade что возьме? Мабуть, экшен возьме. Ну, мы еще не дошли до Stellar Blade. Ну, ён точно номинаваны у экшене и, по-моему, у аудиодизайне або музыке. Вось. Ну, пожалуйста, Game Awards. А зараз мы працуем. Окей. Зараз. Угу. Все, мы працуем. Зараз проклікаю. Калі хтосьці будзе галасаваць, не перагружайце старонку. Ніколі. О, вось, лепшы наратыў. Hellblade. Можна памяняць, калі што, голас. Лепшы арт-дирекшн, мастацкая рэжысура. Я думаю, паміж метафорай, Невай і Астработом. Аркейн смотрела или чакаеш фу? Я вырашыла, што трэба паглядзець першы сезон перад тым, як глядзець другі. І я пакуль не пачала яшчэ першы сезон. Вось. Так што калі пагляджу першы сезон, буду і другі смотреть. А калі я яго пагляджу, ўжо і другі цалкам выйдзе, так што ўсё добра. Так, ну я проголосовала за Астработа у гульня года, то бок я могу тут за Неву проголосовать. Все. Мое сумление чисто. О, вось. Так, лепшая музыка Stellar Blade.
Ну то насамрэч Final Fantasy 7. Якби я вельмі люблю Йоко Шимомуру, яе кампазіцыі мне вельмі падабаюцца, так што хаця гэта не она тут. Ну ладно. Ладно. А мабыць, і она. Я не памятаю, хто тут кампазітар. Ну, ўсё роўна, Final Fantasy 7 лепшы саундтрэк. Я у гэтым упэўнена. Лепшы аўдыёдызайн. Ну, Hellblade вельмі добры аўдыёдызайн. І Астработа таксама вельмі добры. І ў Silent Hill вельмі добры. Не ведаю. Я не ведаю. Я не ведаю. Ладно, раз уж... Ну, я не хочу голосовать за Silent Hill. Потому что гэта... Так, гэта ремейк, гэта вельмі добрый ремейк, но гэта уже паўтор таго, што было. Усё ж таки у Hellblade больш на кону, чым у Silent Hill другога. І у Астработа. Ну, Астработа так... Ну, хаця ён, по-моему, добра перадаўся. Decisions. Будзе прикольно, калі мне всю трансляцыю за DMCA, за мой саундтрек. Ну, за музыку, ну ладно. Вітаю, так. Мы думаем, за каго галасаваць на... Вось, адчынілась галасаванне, мы паглядзелі, тут быў стрым з всеми номінантамі, мы зараз будзем... Думаем, за каго галасаваць. Гэта лепшы аўдыёдызайн. Я вагаюсь паміж Астработам, Hellblade'ам і Silent Hill'ам. Потому што, ну, у Hellblade гэта бамбічна, ну, як бы, аб'ектыўна. Астробот давалі падобны, Джокам Ф. Вітаю. Хз. Ну, так, падобны, но тут больш на адсылках, просто, ну, ён такой больш весёлый, і тут менш такого прям сюжета, як у Валлі. Ну, я просто уже проголосовала за Астработа у гульне года, вось. Так что... Ну, у яго вельмі добры аўдыёдызайн. І у Hellblade, і у... Нават не навалі на сябровку. Так, Іві. Іві. Ладно, хай будзе Hellblade. Ну, потому что Hellblade у меня сапраўды просто прям у чэрап забіраецца сваім аўдыёдызайнам. Ён прям... Ну, Silent... Не ведаю. Ладно, Hellblade, все. О, лепшая акцёрская гульня. О, у нас тут дамінуюць жанчыны. Мне гэта падабаецца. Вось. Меліна Йоргенс тут уже выйграла за першы Hellblade гэтую нагароду. І вось яе намінуюць зноў за другі Hellblade. Галоўны герой, які Джеймса сыграў у ремейке другого Silent Hill'a. Яны поўнасцю все кат-сцэны перазапісалі і дадалі новыя. Галоўная гераіня Star Wars Outlaws. Я у Outlaws не гуляла, так што не ведаю. Ну і ремейк другого Silent Hill'a я не гуляла, так што не ведаю. Так што... Ханна Тейлор.
рэжымы і тое, як багата яны падтрымліваюць там кантролераў для людзей з як гэта з інваліднасцю, вось. І ну я не шчыра кажучы не глядзела ні ў адной гульне, ну, таму што є абзоры іменно ад такіх людзей. І яны прям гавораць, што вось тая гульня там упершыню дадала там падтрымку таго-то там кантролера, або там дадала рэжым для сляпых, і калі толькі па гуку можна арыентавацца ў гульне. І гэта вельмі добрая справа. Вось. Но я ведаю, за каго я тут прагаласую. Я прагаласую за «Принца Персіі», таму што гэтую каманду распусціла Ubisoft. Вот, сказаў, што «Принц Персіі» як бы не быў такім поспехам, якім яны адчувалі, хаця ён быў добрым поспехам, но просто недастатковым. Но гэта добрая метроідванія 2D-шная, вось. Ну просто, конечно, яна не будзе не так прадасться, як нават «Звёздныя войны», «Зорныя войны». Просто таму, што гэта 2D-гульня ў франшызе, у якой уже больш чым за 10 гадоў не было ні адной гульні. То бок, ну, я просто падтрымаю уже зачыніўшыхся распрацоўшчыкаў. Точней, не зачыніўшыся, яны іх перакінулі ў іншыя цімы. Яны будуць Assassin's Creed рабіць і іншыя гульні. Ну што, мы працуем. Вось Games for Impact — гэта катэгорыя, куды намінуюцца іменно гульні, якія падсвечваюць нашы самыя сацыяльныя пытанні, то бок такія самыя, ну, не скандальныя, но якія прям, ну, напрыклад, Hellblade, ён пра дзяўчыну з шизофрэніяй, вось. Life is Strange заўсёды там пра всякія таксама цяжкія пытанні, вось. Прымушаюць задумацца. Так, добрае слова. Ну, для мяне Hellblade больш усяго, но я і так уже за Hellblade багата галасавала. І, мабыць, за Неву або Life is Strange. Ну, просто Life is Strange, по-моему, только ў гэтай катэгорыі і ў той, дзе там акцёрская гульня, і ўсё. Life is Strange больше не будзе, і мне хочацца і падтрымаць. З аднаго боку. Ну, з другого боку, Нева. Не ведаю. Closer Distance упершыню бачу, што гэта. Ну, мабыць, пасля гэтага пагуляю. Калі яе тут намінавалі. Вось. Індзіка. Ну, просто Нева... Я, по-моему, за Неву прагаласавала ў Art Direction. Пусть будзе Life is Strange. Сайт. Живи. Ну ладно. Прабачце. Не, фух, яны пачынілі. Все. Я думала, зноў меня выб'е з лагіна. Лепш працягваючыся гульня, то бок тут звычайна мультиплееры або MMORPG. Ну, штосьці, да чаго контент. Лепш лайф-сервіс. Вось. А тут же у намінантах была яшчэ No Man's Sky. Пачакайце.
Что, на стриме показали, а тут нема кнопки? Ну, молодец, Джефф, добро. Вось, Best Ongoing. Diablo, это Fortnite, Helldivers. А, не было, я помилялась. Тады, мабуть, у мультиплеєрі. Ну, я точно тут бачила No Man's Sky. Ну, я вам скажу, за Fortnite я точно не буду голосовать. Фіналка атрымала уже 2 нагороды ў гэтай катэгорыі ў прадыдучых годах. Rivals пролетае ў гэтым годзе. Так. Rivals будзе ўжо ў наступным. Ну, Helldivers мне хочется, просто потому что яна самая новая з гэтых гульней. Вось. Хотя падтрымка Final Fantasy 14 уже є 10 гадоў, по-моему. Ёй. І яна будзе прям... Ну, гэта вельмі круто, што яна прям 10 гадоў і так контент кліпаюць добра. Ну, прям... Калі б я гуляла у MMORPG, гэта была адна з найлепшых, мне здаецца. Вось. Я хочу вось так зрабіць. Угу. Есть. Destiny 2 так добра, но... Helldivers. Все. А чаму овера не так? Овера няма. І вот тут нідзе овера няма. Вось так вот. І ў кіберспорце няма овера. Все. А, вось дзе я бачыла No Man's Sky. G6? А что такое G6? R6? Ну, і тут просто падтрымка кам'юніці, у каго фанацкая. А, Rainbow Six, так. Ну, вот, вось, няма. Мабуть, Ubisoft не занесла ім чемоданы, адкуль мы ведаем. Baldur's Gate 3, фанацкае сообщество у яго великае. No Man's Sky таксама добра. Не ведаю. Я не ведаю. No Man's Sky или Baldur's Gate? No Man's Sky вельмі добра падтрымліваюць. У Helldivers, дарэчы, мабыць, самае актыўнае, именно самае баявое кам'юніці. То, што яны зрабілі, калі Sony увяла гэтая патрэбнасць рэгістраваць аккаунт, гэта насамрэч самае баявое кам'юніці, што ёсць. Ну просто так, гэта было прям круто, што яны зрабілі. No Man's Sky уже давно саппорціць, я браму абраў. Но тут зараз пытанне не ў падтрымкі, гэта прошлая катэгорія была падтрымка распрацоўшчыка, а тут именно кам'юніці лепшыя фанаты ў каго. Вось. А вось лепшыя фанаты, мне здаецца, хаця у Final Fantasy 14 вельмі мілая кам'юніці, то есть там яны вельмі пазітыўныя і яны вельмі, ну такі прям, як казаць, вельмі сплачёныя, яны прям, яны именно, калі б тут была самая именно добрая, мілая кам'юніці, то гэта была 14-я фіналка. Ну, я таксама думаю за браму прагаласаваць, просто каб падтрымаць Ларіан, вось, каб яны яшчэ раз атрымалі нагароду на сцэне.
Просто тому, що мені хочеться. Ось. Но, хутчэй усяго, я папярэджваю, мені здаецца, пераможа Helldivers 2. Ось. Ну, проголосуем за Baldur's Gate. Лепшая независимая гульня, інді. Я вельмі добрыя водгукі чула аб Animal Well. Я чула, што яна прям вельмі такая разносная. І першая індзі. Ну, я за яе прагаласую наступнай катэгорыі, таму што наступная будзе лепшая дэбютная гульня. Вось. І там Animal Well точно есть. Нева... Гріз, по-моему, перамагла у Game Awards раней. Ну, іх першая гульня от Nomada Studio. Вось. Вось Балатро. Упершыню бачу, но яна везде тут намінавана, трэба пагуляць будзе. Вось. І яна нават, по-моему, гульня года намінавана. Просто у іх уже ёсць адна нагарода, нават не адна, у іх там і DICE Game Awards, і іншыя нагороды ёсць, і BAFTA, по-моему. А Animal Well гэта дэбют, но, мабыць, яны зараз всё і тут і перамогуць, куды яны папалі, таму што я чула гэта вельмі... Ну, я сама так не гуляла, пакуль не гуляла. Но з таго, што я чула, гэта вельмі добрая гульня, і немного такая, ну, не хоррорная, но... Спужацца можна. Вось. А у 50 я не ведаю, што гэта ўвогуле. Choices. Ладно, хай будзе Animal Well. Я даверюсь тым людзям, якія гэта рэкамендуюць всем. Лепшы дэбют. Pacific Dive таксама добра. І Plucky Squire вельмі добры. Так, ну за Animal Well я ўжо прагаласавала. Ну, Plucky Squire вельмі добрый платформер. Ну, экшн-платформер. А Pacific Drive вельмі добрый выжывач. А мабыць, ну его ўсё і прагаласуем за славянскіх магаў. Ладно, не магаў, за славянскіх рыцараў. Ну, гэта... гэта я памятаю, Manor Lords, гэта стратэгія, не? Ладно. Хай будзе Plucky Squire. Лепшая мабільная гульня, і у нас сайт зноў помер. Ну что, зноў перагружаемся. Ай, только не выкидывай меня, плиз. Manor, так, экономічны симулятор, стратегія. Угу. Ну, я памятаю штось про його.
Ну что, Джефф? О, прогрузилась. Лепшая мобильная гульня. Ну, тое, што балатра тут везде, я думаю, што і гэта добрая гульня, раз яна тут на гульню года намінавана, або на лепшую боже мой, рэжысуру, вось. Хай будзе балатра. Лепшая VR гульня. У меня няма VR-шлема, то бок я просто падтрымаю, мабыць, 4A Studios і серыю метро, хаця гэта не яны распрацоўвалі, гэта Vertigo Games. Ну, ўсё роўна, хай метро жыве. Вось. І перамагае. Лепшая экшн-гульня. Вось тут вось Рубілава паміж вось гэтым, паміж всеми, акрамя Black Ops 6, вось гэта просто будзе. Ну, Рубілава. Ну, я адразу скажу, точно Black Ops 6 тут не переможа, точно Stellar Blade не переможа. Таму што так, жопы гэта, конечно, моц, но дупы тут, ну, не перамагаюць звычайна на Game Awards. Вось. Ну і тут сюжэт такой сабе, так што точно Stellar Blade не пераможа. За Вуконга я не хочу галасаваць, так што паміж Helldivers і Вархаммером у мяне выбор. Просто Warhammer гэта сінгл. Ну, там можна ў коопе гуляць, но гэта больш типа сінгл гульня пра Space Marine, як Gears of War. Я увогуле больш за сінгл заўсёды таплю. Но Helldivers гэта такая добрая коопная гісторыя мультиплеерная, што і Helldivers гэта насамрэч сама менш бюджэтная тут гульня. То бок тут сапраўды распрацоўшчыкі там не AAA студія, а такія типа AA, вось, максімум AA. То бок і першы Helldivers гэта ўвогуле ізаметрычная гульня, і ну мне хочацца іх падтрымаць. Вось, і ў іх насамрэч сапраўды є шансы на перамогу ў гэтай катэгорыі. Што Helldivers, да. Лепшая экшн прыгоды. Ой, цяжка, мне цяжка. Так, ну я адразу говорю, што хутчэй усяго пераможа Nintendo з Зельдай. Вось. Просто таму, што гэта традыцыя. Вось. Здарова, вітаю, Сайхапаціш. Хутчэй усяго Зельда пераможа. Но я не буду за яе галасаваць. Зорныя войны і Астробот. Я буду за Астробот. Хаця Silent Hill. Мабыць, за Silent Hill. Одну секундочку. Я не ведаю, Астробот або Принц Персі. Будзе прикольно, калі... Так, Аня, так, ну, давай ты, калі у тебя є руки. Я тільки побачила, я не побачила. Сорі. Ань, давай, пермач. Угу. Дякую. Ту-ту-ту-ту.
Ну вось просто будзе цікава, я ведаю, конечно, што тут ніхто не будзе загаласаваць за прынца Персі, калі у нас є Silent Hill, є Астробот, є гульня ад Nintendo. Вось, ну мне просто хочется, каб тут перамог прынц Персі, і Ubisoft такі, а мы распусцілі каманду. А ён перамог. Вось. Но просто адзінае, што тут можна павагацца з Зельдай, гэта Silent Hill і Астробот. І, мабыць, я тут буду, не ведаю, стратэгічна прагаласаваць або па душе, па сэрцу. Вось. Таму што стратэгічна Астробот, таму што яго больше шансах перамагчы. І гэта вельмі цудоўная гульня, і мне хочацца, каб такіх гульней было больше. Тое ж самае ідзе да прынца Персі. Вось. Хаця, хай будзе прынц Персі. Кідаць на флешку відео з Overwatch 1. Господі, так. Так. Спачуваю. Хай будзе прынц Персі. Астробот эксклюзив по PlayStation 5 дожили, а Зельда эксклюзив Nintendo. Тут усё честно. Лепшая РПГшка. DLC до Elden Ring. Dragon's Dogma 2. Финалочка. Rebirth FF7. Like a Dragon Infinite Wealth и Метафора. Метафора. Нема питання. Лепший файтинг. Я не гуляю у файтингі, ось, увогуле. Тому я проголосую за Multiversus. Просто тому, что лепшая сямейная гульня. Ой, ну тут Nintendo точно. Ось, сколько? 1, 2, 3 гульні ад Nintendo, но я голосую за Астробота. Но Plucky Square так само вельмі добрая гульня. Вельмі крэатыўная, там прям. Ну, пераможа Nintendo, вось адна з гэтых трох. Хутчэй усяго Super Mario Party. Я вось гэта магу грошы паставіць на гэта. Ладно, хай будзе Астробот ад мяне. Таму што у яго тут є шанс перамагчы. Лепшы сімулятор або стратэгія. Frostpunk 2. Мне падабаецца лічна. Вось. Мне першы Frostpunk падабаўся. І другой. Хай будзе. Лепшая спартыўная гульня. Я насамрэч просто хочется прагаласаваць за WWE, просто потому что гэта рэслінг, у іх самый весёлый тут гэты постер. Вось. І Рэя Рыплі гэта прям найлепшая жанчына ў свеце, так што дзеля яе я галасую за WWE. Лепшы мультиплеер. Warhammer, Tekken, Super Mario Party, Helldivers, Black Ops 6. Ну, мне просто хочется за Nintendo проголосовать. Но, до речі, Helldivers. Нема питання, насамрэч. З Маріо... Ладно, я падтрымаю Helldivers. Nintendo і так добра прадаецца. Яны калі нідзе не будуць перамагаць і ніякія нагороды не атрымліваць, яны ўсё роўна буду рабіць свае гульні, то бок. А такое трэба падтрымаць. Лепшая адаптацыя Arcane. Я яшчэ не глядзела другой сезон, на першы бомба. А чаму у мультику няма СХ? ЦХ? Дзе няма? А, у мультиплеере няма Silent Hill? Ну, не ведаю. Або СХ гэта не Silent Hill, а штосьці іншае.
Подбирай треки под настроение и воспроизводи их в нужном порядке. Все это Не, доступно у Silent Hill у мультиплеєрі не повинно бути. Лепшая адаптація. Fallout я ще так само не поглядела, Knuckles я не глядела, Якудзу не глядела, Tomb Raider не глядела. Но тут будзе самая вялікая бойка паміж Fallout'ом і Аркейном. Я гарантую гэта. Но я прагаласую за Аркейн або за... Ну, я не глядела яшчэ Лару. Ну, тут у Лары такой традыцыйны нетфліксаўскі стайл а-ля Канстальванія, вось гэта ўсё. А Аркейн, ён усё ж такі, ну, робіць, ну, не рэвалюцыю, но штосьці цікавае з анімацыі. Ну, Аркейн максімальна на хайпе. Так, і Аркейн уже перамог. Ну, першы сезон тут перамог у гэтай катэгорыі даўно. Колькі там гадоў таму. То бок у іх у тэорыі ўжо є нагарода. Было бы па-добраму камусьці іншаму зараз даць, но... А, і лічачы тое, што Аркейн точно не будзе другога сезона, то бок не будзе трэцяга сезона, другой гэта фінальны, яны ўжо ўсё. Ну, яны... Нават калі мы ім зараз все нагароды свету панадаём, ну, яны не будуць рабіць трэці сезон, яны гэта ўжо сказалі. І кропка. То бок, ну... Немного няма сэнсу ім зараз тут перамагаць. Но, канешне, я упэўнена, што яны зараз на хайпе, і нават калі я прагаласую за кагосьці іншага, то Аркейн хутчэй усяго пераможа. Я не ведаю. Ну, і другі сезон Fallout уже здымаецца. Ну, то бок няма... Ну, я просто хочу, як вы чуеце, я больш галасую, каб падтрымаць распрацоўшчыкаў і создателей гэтага ўсяго. І насамрэч я чула, што Ларку загнабілі, хаця яна... Ну, я не глядзела. Я нічога не глядзела. Вось. Но мне б хацелось бачыць другі сезон. Таму... Ну, хаця яна не пераможа, я ўпэўнена. Ну, я прагаласую за Ларку. Хай будзе. Чаго мы чакаем? Самая доўгачаканая гульня Death Stranding 2, Private Ятея, GTA 6, Metroid Prime 4 Beyond і Monster Hunter Wilds. Ну, я ведаю, пераможа GTA 6. Гэта просто 100% будзе. Так, так. Ну, я лічна больш усяго чакаю Death Stranding 2. Насапраўды. Вось. Но пераможа GTA 6. Гэта 100% просто можна грошы ставіць, калі хтосьці прыме. Лепшы контент-крэатар, ну, конечно, вітубер. Вітуберы за імі будучыня, то бок Усада Пікора, я тебе ўпершыню ў жыцці бачу, но ты маеш мой голас. Вось. Лепшая кіберспартыўная гульня. Што мне рабіць, калі мне нічога не падабаецца? Ну, я не хочу за Valorant голосовать. Мне он не подобается. Мобильные легенды тоже не подобается. Лига легенд. КС-ка. Valorant мне не подобается, потому что это... Ну, так, я думаю за КС-2. Витаю, Михась Кареза. Я думаю за КС-2 проголосовать, потому что это база. Вось. І ён, по-моему, ніколі тут не перамагаў. Вось. Так што трэба. Зараз не пераможа. Так, пераможа Valorant.
Мені здаецца, Valorant. Ну, я галасую за CS2. А Valorant гэта просто жалкая копія. CS гэта непаўторны арыгінал. Лепшы атлет кіберспартыўны. Можа лол перамагчы? Не, ізаметрычная не пераможа. Я гарантую. Я гатова грошы ставіць, што лол точно не пераможа. Я не ведаю ні аднаго з гэтых людзей. Вось. Магу зачыніць глаза. Алексі Бі? За яго будзем. Окей. Як скажа чат, так і буду. Эх, Ubisoft не знесли мою любимую Rainbow Six Siege. Так? Так, ну, калі больше ні у кого няма ніякіх прапаноў, мы абіраем Алексея Виралайнен. Прабачце. За pronunciation. Лепшая тема Лига Легенд, Билли Гейминг, GNG, Лига Легенд, Нави, Т1, Team Liquid. Но мы тут за Нави всі, як я розумію. Дитинство за Няміну. Нямігу. Так. Няміга моцно. Тут Нямігі нема. Что Нави? Ну, я не хочу за дотеров голосовать. А, тут яшчэ будзе штосьці, якісьці... Спачатку 2 снежня будзе першы раунд. Тут штосьці можна будзе прагаласаваць за 10, я не ведаю. А, тут, короче, зараз будзе просто 3 гульні, якія будуць вне катэгорыі, і просто за каго людзі будуць, ну, перагаласуюць, і ўсё. І тут не важно, што гэта. ММО-РПГ, сюжэтка, шутан, і ўсё роўна. І просто тут будзе, як казаць, просто тое, за што людзі галасуюць. Вось, першы раунд будзе 2 снежня, другі 5 снежня і апошні 9 снежня. Вось. Я уже не буду стрыміць гэта, сама за штосьці прагаласую, пройду. Хаця, мабыць, калі я зраблю стрім, калі ён будзе тут на Твіче, то і прагаласуем за штосьці. Все. На гэтым усё. Чакаем всех у ноч з 12 на 13 число по менскому часу. Угу. Ань, дарэчы, ты пытала про тую... Ань, ты тут увогуле? Я тебе могу зараз пояснить по тую гульню, якой є офіційна беларуская локалізація, но... Угу. Короче, є такая гульня Ruiner, яна называется. Вось. Гэта польская гульня, яна добрая. І я не ведаю, мабыць, у іх у камандзе є беларусы або яшчэ хтосьці. Но яна, короче, спачатку выйшла на ПК, і у яе, ну, не было беларускай локалізацыі. Вось, і яна довольно, ну, неплохо продалась, і яе потом выпусцілі на кансолях, вось, на PS4. Но пасля таго, як яе издательство Devolver издаў на гэтай издаў на кансолі, у іх таксама там былі патчы, і апошні іх патч, по-моему, 19-го года або 18-го. То бок пасля таго, як яна выйшла на кансолі, ён дадаў там всякие там чит-коды, новыя касцёмы, вось гэтае все, но сярод гэтага яны яшчэ дадалі беларускую лакалізацыю афіцыйна. Но праблема ў тым, што
у іх няма у менюшкі гэтага, дзе выбіраць языкі, то бок тут мова гульні дэфолціцца на мову сістэмы. Вось. І каб цябе змяніць мову, цябе трэба і на ПК. І гэты апдейт выйшаў толькі на ПК. Каб змяніць мову, трэба ісці ў сістэмныя файлы і там пісаць, кароче, штосьці, ну, типа, што твоя лакаль Беларусь і ўсё. Або я не ведаю нават, як гэта робіцца, но, типа, што беларуская лакалізацыя тут ёсць, но яе проста не ўключылі. І я чытала, што там хтосьці пытаўся ўдакладніць у распрацоўшчыкаў, типа, плануюць ли яны там уключаць гэта або рабіць у наладах вось гэтую опцыю, каб можна было абраць мову. Яны сказалі, што Devolver ім адказаў у там умоўных слотах, або штосьці такое, ну і што, і ўсё. Щось таке падобнае, як з Oxenfree, так, з польскай мовай было. Ну, як бы, мне хочацца пагуляць на беларускай мове. Я не магу, яно ў мяне куплена на кансолі, а я не магу пагуляць. Так, мова є, але фактычна няма. І гэта вось, і гэта афіцыйны кейс, то бок гэта не тое, што там хтосьці дадаваў, не афіцыйны распрацоўшчыкі, ну не. А, і больш таго, я тебе скажу, зараз хтосьці Paramount або там Universal купілі правы на эту гульню і будуць здымаць фільм па ёй. Вось, то бок гэта успех, можна так сказаць, што раз экранізуюць вось гэта ўсё. Но вось мы тут з вами сёння сабраліся, як бы, ну як бы так сумна ад гэтага ўсяго. Вось. Падзякаваць Sony можна за іх тупую сістэму. Так нават не Sony, нават на ПК, говорю, трэба лезці ў гэтую, именно ў сістэмныя файлы і прапісваць ад рукі. То бок ты нават не ў Стиме, нідзе не можаш гэта змяніць. Ну, грустно. Вось. Ну, калі камусьці таксама спадабаўся Руінер, як я казала, чакаем фільма. Будзе штосьці падобнае на суддзю Дрэда. Вось. Як-то так. О, дарэчы, калі тут хтосьці яшчэ застаўся, я магу таксама яшчэ распавесці. Гэта проста звязана з Silent Hill'ам, і я вось пасля стрымаў пабачыла тое, што там у Твітары знайшлі, і я проста вельмі доўга смяялась на гэты конт. Гэта, як казаць, пасхалачка, або нават не пасхалачка, кароче. Ань, ты тут тебе распавесці штосьці смешнае пра Silent Hill, або не? Або камусьці, хто тут є? Кароче, я гэта пабачыла даўно, першы твіт. Гэта ўсё у Твітары адбылось. Короче, все пачалось с аднаго твіта, дзе Твітар? Вось Твітар. Дзе адзін чалавек выпадкова папаў на... Не папаў, а выпадкова на Ютубе пабачыў саундтрэк да гульні пра пятачка, пра дыснеевскага пятачка. Вось. На PlayStation 2 гэта гульня выйшла вельмі даўно, там у 2003-2004 годзе. І, ну, як казаць, ён пачуў вось гэтае вось в саундтрэке. Я падкруціла пагучней.
вось такой вось саундтрэк да гульні пра пятачка. Вось. Ну і ў чым пытанне, таму што зараз у нас выйшла такая гульня пад названием Silent Hill 2 Remake. Вось. І у гэтым ремейке был не только афіцыйны саундтрэк Silent Hill'овскі, ну, арыгінальнай гульні, но і новыя кампазіцыі. Вось, і адной з гэтых кампазіцый выглядае вось так вось. Ну, як бы, короче, Silent Hill узял саундтрек гульні пра пятачка, вось, ремейк. Ну, і тут прям імя Акіры Ямаокі, то бок Акіра Ямаока спіздзіў пятачка. Ну, тут далей, тут не гэта адзін саундтрек, людзі далей. Як пасля гэтага Вінні-Пуха глядзець? Тут людзі пайшлі далей, гэта не адзіны саундтрек. Вось, напрыклад, яшчэ адзін трэк. І людзі такія, і людзі пачалі задаваць пытанні, як бы, што гэта за гульня пра пятачка, дзе такія саундтрэкі. Вось. І вось хтосьці вылажыў геймплей. Я намагаюся зноў не заржаць, ну як бы гульня для дзяцей. Набывайце як бы сваім дзецям. Вось. Тут ужо пайшло народная творчасць. Вось. Но далей, вось. Ну паглядзіце на гэта. Ну гэта Little Nightmares, ну як бы. Тінь-тінь, і все добра. Я не могу, я так ржала з гэтага, калі толькі пабачыла, гэта просто... Ну што гэта, галавы няма у... Боже, вось гэта, вось што гэта за... Ослік, ты жыў? Щоб добре спалося діткам. Так. І тут ось уже пайшла народная творчасць. Ой, я не могу. З гэтага ўсяго. Дарэчы, і вось, калі вы будзеце бачыць мемы пра пятачка ў Silent Hill, вы будзеце ведаць зараз, што гэта адсюль усё пайшло. Ой. Боже мой. Of course I am, silly. But that big pink elephant stabbed you. There was honey everywhere. Stabbed me? What do you mean? Piglet honey. Did something happen to you? За що ти так? Так. Як жыць далей, я не ведаю, но вы зараз павінны будзеце жыць з гэтай інфармацыяй, вось, як і я жыву з гэтай інфармацыяй зараз.
Я люблю інтэрнэт просто у такія моманты. Вось. Амаль заўсёды хочацца яго выдаліць і проста ўсё, каб нічого не было. Выглядзіце. Ой, ладно. Паўгаралі і хопіць. Це ми щось є. Так, будемо стрімити гульню про п'ятачка, так. Наше наступне So forgetful. ахвяра. Remember that time in the 100-acre wood? That. Aren't you Pooh Bear? Просто гэта бы не было, ну, усяго гэтага сырбора, калі б Silent Hill 2 ремейк не выкарыстаў бы вось гэты саундтрэк. Ну, было бы просто людзі бы знайшлі бы вось гэты саундтрэк, такі, ой, ну просто дзіўна, што ў такой дзіцячай гульне такой, типа, хорарны саундтрэк. Но тое, што тут гэта сувязь з Silent Hill'ам, гэта просто... Гэта цудоўна. Гэта просто... I see that. Вось. Як-то так. Ой. Трэба было называць гэты стрым Silent Hill 7. Ой, ладно, все. Я уже спыняюсь. Все. Дзякую всем, хто глядзеў на гэтым моманце. Мы спыняемся, спыняем гэты цудоўны стрым. Вось, всем дзякую за прагляды. Працягнем потым. Ну, я точно буду стрыміць у 3 ранку з 12 на 13 снежня гэта Game Awards, потому что там будут анонсики. Ну і паглядзім, хто перамог. Вось. Бай-бай.